Веселий день для нас настав, якого світу весь жадав. Сьогодні Христос з гробу встав. Алілуя, алілуя, алілуя. Владар небесний к нам прибив, як цвіт на сонейку зацвів, по смерті з нами знов зажив. Алілуя, алілуя, алілуя. Пекельну ніч розвоював, усіх злочинців покарав, а грешним ласку дарував. Алілуя, алілуя, алілуя. 3 дні в отхлані он провів, там сутяшав святих ойцов, після собою їх повів. Алілуя, алілуя, алілуя. А ти всі за одного, як збавцю бачили свого, заговорили до його. Алілуя, алілуя, алілуя. Вітай, жаданий нам, вітай, у Христі нас не покидай, з пекельної моці вибавляй. Алілуя, алілуя, алілуя. Веселий день для нас настав, якого світу весь жадав. Сьогодні Христос з гробу встав. Алілуя, алілуя, алілуя. Владар небесний к нам прибив, як цвіт на сонейку зацвів, по смерті з нами знов зажив. Алілуя, алілуя, алілуя. Пекельну ніч розвоював, усіх злочинців покарав, а грешним ласку дарував. Алілуя, алілуя, алілуя. 3 дні в отхлані он провів, там сутяшав святих ойцов, після собою їх повів. Алілуя, алілуя, алілуя. А ти всі до одного, як збавцю бачили свого, заговорили до його. Алілуя, алілуя, алілуя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Інтенція гэтай святої мши. Мы просим Владарства Небесного для Раисы Карпач, год пасля смерти для Олега Бедь, 6 гадоў пасля смерти усіх памерлых сям'і Бедь,
Мігура Івана, год після смерті усіх померлих сям'ї Мігура. Просим Небесного Володарства для Євгенії Шестак, для Ганны Станислава Михаила, Тадевуша Данусі, Александра Владимира Александра, для Шибук Віктора Марії, Станислава Юзефи, Вольги Казіміра, Тиханович Вацлава, Іосифа Івана Браніслави, Пажога Станислава, Ніни, Франца, Марії, Мойса, Леокадії, Генриха, Віри, Ніни, Євгенія, Володі, Йосифа, Ані, Юзефа, Івана, Чеся, Надежди, Наташи, Андрея, Ніни, Степана. Для Соболевских Викентия и Ядвиги. Это вельми добре, дорогие браты и сестры, что особливо у час великодны мы молимся за померлых. Это так само символ нашей веры у воскресения Христа. На гэта звярну асаблівую увагу падчас казання, бо молитва за померлых, як піша нават стары запавет, это справа добрая і пабожная. Каб мы маглі дастойна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пані, смілуйся над нами, Пані, смілуйся над нами, Христе, смілуйся над нами, Христе, смілуйся над нами, Пані, смілуйся над нами, Пані, смілуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі спокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прими моление наше, які сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся.
Боже, нехай Твой народ заўсёды цешыцца адноўленай маладосцю духа, каб радуючыся цяпер вяртанню у хвалу Твайго усынаўлення, з пэўнай надзеяй чакаў дня свайго ўваскрашэння, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога Бог, праз усе векі вечныя. Амин. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У дні Пятидесятніцы устаў Пётр разам з 11 і прамовіў моцным голасам да іх: «Мужы юдэйскія, выслухайце гэтыя словы. Езус з Назарэту быў мужам, якога Бог паказаў вам у сіле, цудах і знаках, што Бог учыніў праз яго сярод вас, як і самі ведаеце. Вызначаная воля і прадбачанне Божае выдала яго, а вы, укружаваўшы рукамі бязбожных, забілі яго. Але Бог уваскрасіў яго, вызваліўшы ад мукаў смерці, бо немагчыма было, каб яна атрымала яго. Давід жа гаворыць пра яго: «Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо ён праваруч мяне, каб я не пахіснуўся. Таму ўсцешылася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі. Бо не пакінеш душы маёй у адхлані, не дасі святому твайму ўбачыць тленне. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця. Ты напоўніш мяне радасцю перад абліччам тваім». Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны, і магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень. Будучы ж прарокам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага. Ён прадбачыў і казаў пра воскресенне Хрыста, што не засталося душа яго ад хлані, і цела ягонае не ўбачыла тлення. Гэтага Езуса воскрасіў Бог, чаму усе мы сведкі. Вось узнесены правіцаю Бога і атрымаўшы ад Айца абяцанне Духа Святога, Ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слова Божае. Ти дорогу життя мені покажеш, о Пані. Ти дорогу життя мені покажеш, о Пані. Заховай мені, Боже, бо на Тебе сподіваюся. Сказав я Пану, Ти мой Пан. Пан частка спадщини моєї кіліха моєго, Йон льос мой тримає. Ти дорогу життя мені покажеш, о Пані. Благословлю Пана, який дав мені розум, бо і ночу вучить мені моє серце. Пан завсюди перед моїми очима, бо Йон праворуч мені, і я не похиснуся. Ти дорогу життя мені покажеш, о Пані. Тому радується моє серце і веселиться душа, і тіло моє буде спочивати безпечно, бо не покинеш душі моєї в отхлані, і не даси святому Твоєму убачить тління. Ти дорогу життя мені покажеш, о Пані. Ти дорогу життя мені покажеш, полнота радості перед Тобою, вечное счастье праворуч Тебе.
Чытанне першага паслання святого апостола Петра. Мілаванае, калі вы называеце лицом таго, хто без прадузяцці судзіць кожнага паводле ўчынкаў яго, то са страхам паводзьце час вашага зямнога вандравання. Ведайце, што нетленным серабром ці золатам адкуплены вы ад марнага жыцця, дадзенага вам айцамі, але каштоўнай крывёй Хрыста, як беззаганнага і чыстага ягняці. Ён быў прадвызначаны яшчэ да стварэння свету, але з'явіўся апошнія часы дзеля вас, што вы паверылі праз яго ў Бога, які ўваскрасіў яго з мёртвых і аддарыў хвалою, каб вы мелі веру і надзею на Бога. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пане Ісу, тлумач нам Писанні, нехай палає серце наше, коли на нас промовляєш. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Табе, Пане. Ось двоє вучняў Єзуса ішлі ў вёску, званую Емаус, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Єрусаліма. І размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І ён сказаў ім: пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою? І яны спыніліся, поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Клеоп сказаў яму: ты, напэўна, адзіны, хто жыве ў Єрусаліме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася. І спытаў іх: што? Яны сказалі яму: тое, што сталася з Езусам з Назарэту, які быў прарокам, магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам, як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа, пасля ўсяго гэтага, мінае ўжо 3-й дзень, як гэта сталася. Але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: о, неразумныя і марудныя сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу? І, пачаўшы ад Маісея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім Пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі, і ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень мінае. Ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго. Але ён стаўся нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне? І ў гэтую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Єрусалем.
І знайшлі сабраных 11 тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону». І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка. Паважаныя, калі сёння мы чытаем Евангелие, мы бачым, як Христос прымае экзамен у вучняў. Яны здаюць яму экзамен. Христос падыходзіць да іх, бачым, задае пытанне: «І што там сталася? А ну раскажыце, як вы будзеце прапаведаваць мяне? Як вы будзеце апавядаць усё пра мяне? Што вы зразумелі з усяго гэтага?» І бачылі, што вучні пачалі расказваць Езусу. Бачым, што яны яшчэ былі стрыманыя, ў сэнсе якім яны чакалі Месію, які прыйдзе і збавіць народ. То есть яны чакалі Месію не такога, якім быў Езус Христос насамрэч, але яны чакалі Месію такога, які быў у ідэях, у думках Ізраіля большасці і народа выбранага. Бачым, яны нават засмуціліся, бо яны сумна адказвалі, са смуткам адказвалі. Потом гаварылі далей, калі Езус капаўся ў іх сумленні, у іх ведах, яны гаварылі: «Вось там жанчыны пашлі, напалохалі нас. Нікога нема, мы цяпер вот, а сюды быстрее выходзім, тут яшчэ што-небудзь станецца, вдруг нешта там адбудзецца. Вось, можа, мы так зыдзем у бок, страшнавата стала. Тут Езуса укрыжавалі, можа, за нас возьмуцца, можа, будзе вось нейкая такая, і кажуць, ганенне такое». Напэўна, гэта адбылося, але ўжо ў другім вымярэнні гэта адбывалася. І бачым далей, што сталася ім, як яны адчыніліся іх вочы і пазналі Езуса пры ламанні. Але Езус папярэдне патлумачыў ім. І яны далей гаварылі, сведчылі: «Чы ж сэрца нашае не палала, калі Ён нам гаварыў, калі Ён нам тлумачыў усё, што павінна было стацца і што адбылося». І бачым, ось як бы экзамен яны амаль што не здалі, і прыйшлося настаўніку ім яшчэ больш патлумачыць усё, што сталася, усё, што адбылося, і што яны павінны былі зразумець, павінны былі адкрыць у сваіх сэрцах. Але бачым, як яны все равно былі і зашлі, і папрасілі, каб ён застаўся з імі. І тут наступіў цуд ламання хлеба, благаслаўленне і ламанне. І тады яны пазналі, што гэта быў Езус. І бачым вось смеласць іхнюю, вялікую смеласць. Мы павінны зразумець сітуацыю, у якой яны знаходзіўся, што там была цемра абсалютная ў гэты час на тых землях, у той шыраце, на зямлі вельмі цёмна. Это ў нас ёсць нейкія сумеркі і так далее і таму падобнае, бываюць ночы святлейшыя і так далее і таму, але там як цемната, то цемната абсалютная наступае. І яны гэтаю цемнатою вярнуліся ў Єрусалім. Напэўна, паходні не было, напэўна, нічога не было. Цяжка сабе выабразіць, як яны маглі вярнуцца цемнатою. І мала што вярнуліся, але нават сустрэлі апосталаў, знайшлі, дзе яны былі, апосталы. І бачым, таксама там было ажыўленне сярод апосталаў, што вось гэта сталася, што Пан сапраўды ўваскрос, і што аб'явіўся Сымону, яны расказалі. Паважаныя, напэўна, вось гэтае здарэнне, якое адбылося з вучнямі, якія ішлі ў Эммаус, гэтае здарэнне адбылося для нас, для хрысціянаў, якія будуць жыць пазней, якім ласкі, якія не мелі такой аж
надзвичайної ласки быць разам з Езусам у той час, у тую хвіліну. І гэта натуральна, бо час ідзе далей, час прадаўжаецца. Чаму гэта для нас важна? Бо бачым, мы пазнаем Езуса пры ламанні хлеба. Мы пазнаем Езуса ў Эўхарыстыі, вось пры гэтым алтары. Калі тлумачыцца Слова Божае, калі мы стараемся лепей і глыбей зразумець пра Езуса Хрыста, слухаючы Божае Слово, слухаючы казанне, калі мы стараемся глыбока удзельнічаць у таямніцы апошняй вячэры Езуса Хрыста, эўхарыстычнай вячэры, Эўхарыстыі, калі ламаецца хлеб, бо хвіліна, калі з'яднаецца цела і кроў Езуса Хрыста на алтары, гэта хвіліна з мёртвых паўстання Езуса Хрыста. Мы павінны гэту хвіліну асаблівым чынам, і мы прыходзім, мы пазнаем Езуса з мёртвых паўсталага, і мы прыходзім, каб прыняць гэтага Езуса з мёртвых паўсталага ўжо да свайго сэрца. Мы прымаем Езуса з мёртвых паўсталага, не толькі Езуса з апошняй вячэры, але Езуса з мёртвых паўсталага, то есть прымаем да свайго сэрца. Езуса, які дае жыццё праз сваё з мёртвых паўстання. Я на пачатку святой імшы узгадаў, што справа веры ў з мёртвых паўсталых – гэта асноўная праўда, якая павінна напаўняць кожнага з нас. Гэта асноўная праўда. І гэтая праўда вельмі моцна датычыць памерлых. І калі мы, як хрысціяне, заўсёды бачым смерць як перспектыва з мёртвых паўстаннем. То есть смерць – гэта прадвешчанне, што вось гэты чалавек з мёртвых паўстання, паўстання з мёртвых. Гэта выпаўненне веры ў тое, што мы уваскрэснем. Што Христос уваскрэс, мы гэта верым усе і ўсклікаем голасна, моцна ўсклікаем. Але вось калі памірае чалавек, тады дасвядчаецца нашая вера, ці мы верым у з мёртвых паўстанне нашае. І калі мы молімся за памерлых, гэта так, за памерлых і просім Езуса Хрыста даравання і прабачэння, міласэрнасці, Божай ласкі для гэтых людзей, бо вочы адкрыла вучням Божая ласка, бачым, былі стрыманыя, адчыніліся вочы. Божая ласка дзейнічае на чалавека, это не толькі па волі чалавека. Божая ласка, поэтому гэта таксама вельмі важна памятаць. І тут перспектыва з мёртвых паўстаннем. Мы удзельнічаем у малітве за памерлага, гэта значыць, мы выказваем сваю веру, мы верым у з мёртвых паўстанне і гэтага чалавека, і нашае. Калі бы Христос не ўваскрос, нашая вера была бы дарэмнай, кажа святы Павел апостол. Наша вера была бы дарэмнай. Поэтому мы павінны моцна задумацца. І гэта вельмі добра, як я ўжо ўзгадаў, што мы стараемся маліцца за памерлых, асабліва падчас велікоднага часу. Бо успамнення гэтага вялікага свята, Вялікадня, бачым, у нас аж 50 дзён да момента спаслання Духа Святога, да дня спаслання Духа Святога. Асаблівыя дні веры нашай у з мёртвых паўстаннях – гэта актава у воскресенні Езуса Христа і свята Божай міласэрнасці. Многія святыя, і сястра Фаўстына асаблівым чынам заклікала да асаблівай малітвы за памерлых падчас гэтых дзён. І добра, што мы стараемся адчыніць нашыя вочы на з мёртвых паўсталага Езуса Христа падчас святой імшы, адчыніць нашыя вочы на з мёртвых паўсталага Христа падчас святой імшы і адчыніць нашыя вочы, адчыніць нашую веру
на тое, што мы з мёртвых паўстанем, і тыя людзі, за каго мы молімся, таксама з мёртвых паўстанем. Гэта такі асаблівы, дарагія браты і сёстры, час, поэтому стараемся карыстацца з гэтага часу. Мы молімся за памерлых у лістападзе. Гэта ў касцёле каталіцкім устаноўлены такі асаблівы дзень, асаблівы месяц. Малітвы мы ўспамінаем, мы разважаем над гэтаю таямніцаю смерці, прабачэння Божага, бо прабачэнне, перш за ўсё, таксама не то, што мы разважаем над смерцю, о, памрэм, будзем ужо хадзіць, апусціўшы нос, як кажуць, накінуўшы каптуры нейкія, так, а, ўсё, конец. Не, дарагія браты і сёстры, смерць гэта не канец, смерць гэта прадаўжэнне, а смерць гэта таксама прадвеснік таго, у што мы верылі на працягу ўсяго нашага жыцця. А вялікае свята Пасхі, вялікае свята Воскресення Пана нашага Езуса Хрыста, і вось гэты вялікі час велікодны, гэта час радасці, калі нашая вера ў мёртвых паўстання і Хрыста, і нас узмацняецца, і не толькі узмацняецца, але праяўляецца асаблівым чынам. Стараемся таксама наведваць магілы нашых родных, блізкіх, прыбраць нашыя магілы, памаліцца, асабліва ў часе велікодным. Это вельмі важна ў праваслаўных, якраз гэты дзень называецца радаўніца, чи што, ну, у іх часта такое адбываецца, то там дзяды, то такія, так, это у нас так больш канкрэтна, але таксама заклікае касцёл каталіцкі пайсці памаліцца, паставіць свечку як сімвал нашай малітвы, сімвал Хрыста, бо таксама мы запальваем пасхал, таксама сімвалізуе Хрыста, і свечка, якая сімвалізуе запаленая падчас велікоднага часу, гэта свечка нашай веры ў воскресенне Езуса Хрыста. Поэтому, дарагія браты і сёстры, карыстаемся з гэтай Божай ласкі, якая дадзена кожнаму з нас, пакуль мы жывём. Это Божая ласка маліцца, Божая ласка. Божая, просім Езуса Хрыста, каб адчыніў нашыя вочы, каб эта Божая ласка падзейнічала, каб мы пазналі Яго у цудзе ламання хлеба, у цудзе эўхарыстычным. Гэта цуд Божы, дарагія браты і сёстры, але таксама гэты цуд вядзе да веры ў мёртвых паўстанне наша. Бо пагэтаму апосталы пашлі на ноч гледзячы і вярнуліся ў Іерусалім, што яны паверылі, што яны тоже уваскрэснуць, бо Христос ім пра гэта таксама вучыў. Амен. Вызнаем нашую веру, веру в адзінага Бога.
паяднаныя з нашым уваскрослым Панам, які прагне адарыць спакоем сваіх верных і ўсіх, хто шукае праўды, узнясём да Бога нашыя малітвы. Адзі сюда чытай. Молься за святы касцёл, каб ён абвяшаў усім людзям радасную навіну аб забаўленні. Цябе просім. Молься за святога Яйца, каб Езус Христос адарыў яго патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Молімся за хрысціянскіх місіянераў, каб Божае Слово, якое яны абвяшаюць, дапамагалі людзям пазнаць сапраўднага Бога. Цябе просім. Молімся за тых, хто служыць у войску, каб яны не саромеліся вызнаваць сваю веру. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны ўзрасталі ў Христовай любові і еднасці. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб удзел у таямніцы святой мшы паглыбляў нашу веру і ўмацоўваў наша хрысціянскае асведчанне. Цябе просім. Просім вечнае збаўленне для Раісы Карпач, для Олега Бець і ўсіх памерлых сям'і Бець, Мігура Івана і ўсіх памерлых сям'і Мігура, для Евгенії Шестак, для Ганны Станіслава Михала Тадеуша Данусі Александра Владимира Александра, для Шибук Віктора Марії Станіслава Юзефи Вольги Казіміра, Тиханович Вацлава Іосифа Івана Браніслави, Пажога Станіслава Ніни Франца Марії, Мойса Леокадії Генриха Вери Ніни, Євгенія Володі Йосифа Ані Юзефи, Івана Чеся, Надежды Наташи Андрея Нины Степана, для Соболевских Викентия и Ядвиги. Цябе просим. Прошу таксама Христа Пана аб супакою ў свеце. Малюся пра заступніцтва нашага айца Фабіяна, каб выпрасіў зрабіў ласку, выпрасіў у Езуса Христа супакой на ўсім свеце, супакой на нашых землях. Малюся таксама і прашу міласэрнасці для людзей несправядліва пакрыўджаных, асуджаных, цяжка невылячальна хворых. Прашу благаслаўлення, ласкі збаўлення для ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Цябе просім. Ойча, Ты навекі з'яднаў нас у сваей любові. Учыні, каб хвала ў васкрасення Твайго Сына дапамагла нам адкрыць каштоўнасць крыжовай ахвяры. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Сядайце, калі ласка. Христос Пан, поставший з гробу, Аллилуйя, Аллилуйя, радость дал своему народу, Аллилуйя, Аллилуйя, давший тебе шкодования, Аллилуйя, Аллилуйя, Теля грешных радования, Аллилуйя, Аллилуйя. Гэты день радость одина, Аллилуйя, Аллилуйя, прославляй Божьего Сына, Аллилуйя, Аллилуйя, Бога у Троицы признаваймо, Аллилуйя, Аллилуйя, честь и хвалу отдаваймо, Аллилуйя, Аллилуйя. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець
усемогутным. Нехай Пан Бог ім'я свайго, а так само на користь нам і усьому костьолу святому. Пане наш Боже, прийми, просим, дари святкуючого костьола, якому Ты подаровал великую великодную радость, и приведи его до вечного счастья в небе. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с духом Твоим. У гору серце. Усносим и Пана. Подякуєм Пану, Богу нашому. Однако и справедливо. Соправды годно это и справедливо, слушно и звавенно. Каб мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо у гэты час больш урачыста обвяшчали Твою хвалу. Коли Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён няспынна ахвяруе сябе за нас і заступаецца за нас перад Табою, як наш вечны оборонца. Ён один раз принесены в ахвяру, уже больш не помирае, але пасля смерти крыжовай живе вечно. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анёлов разом с усими святыми спявают Тебе им хвалы неспынно скликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святый, справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо праз Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дейсною моцею Духа Святого Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, каб от усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую ахвяру. Тому у єдності з усім костьолом, у перший день тижня, коли Єсус Христос у воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и кров'ю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано».
Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, і чакаючы ад другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугою Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твае адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табе, Боже Ойча, всемогутний у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала праз усе веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими, ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай
Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами». Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с духом твоим. Супокой с тобою, супокой с тобою. Баранко Богоши, Это поеднание тела и крови по нашей береш на себе, Досягнуть храни життя вічного. світу, змилуйся над нами. Баранко Богоши, ягодки береш на себе, крахи світу, змилуйся над нами. Баранко Богоши, ягодки береш на себе, крахи світу, одари нас супокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до меня. Скажи только слово, и будет оздоровлена душа. Что не отгорнули это? Лодка. Верни. Учни познали Иисуса в ломании хлеба. Аллилуйя. Пану воскрес, Иисус живи, сяй промнями ночь. Я не помру, а буду жить, Бог показал свою моц. Крестом брамою Пана, каб войти през її, стаймо пред даром Його, Бога схваляємо всі. Подяку дай моему за вечную Его ласку. Сьогодні наш Бог воскрес, и ночь промені бляском. Дяковать Пану хочу и благословлять Его имя. Иисус мой Пан и Бог, пришел до меня Избавитель. Пану воскрес, Иисус живи, сяй промени
уж не буду бояться, что может смерть мне учинить. Страх свой забуду и Пану, им заспеваю хвалы. Пану воскрес, Иисус живи, зя и промнями ночь. Я не помру, а буду жить, Бог показал свою мощь. Крестом рамою Пана, кабу вести през її. Стайма продан даром Його, Бога вславляймо всі. Слезы с твоих рук вытирайте, прогоняйте из сердца грех. Песни радостно спевайте, хай гучит тебя веселый смех. У воскрес Пан над панами, и Он живи, и Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте. Аллилуйя. Воскрес Пан над панами, и Он живи, и Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте. Аллилуйя. Что ж для пагана морды зброя, камінь віра шкоди всі, не стримає злая воля, суд, що нам життя нясі. Знищить Бога, хто старався, не горі, намагався. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте. Аллилуйя. Молимся. Пане наш Божа, глянь ласкаво на народ Твой, які Ти одновив сакраментами вечного життя і приведи його до хвалебного воскрешення. Праз Христа Пана нашого. Святий Архангеле Михайле, бережи нас. Сядьте, коли ласка, поважанные. 25 красовика, суббота, свята святого Марка Евангелиста. В понедельник, вторник, четверг, святая мша в 19, у середу, пятницу, субботу, 9:19, у неделю, як завсёды, 11:18, у субботу, у 19:00, недельная святая мша. От седа Жатерова, як завсёды, у 9 раніцы, свержень у 13:00.
Заўтра падчас святой імшы вечарам мы молімся за душы чысцовыя. Запрашаем на малітву. І, як я ўжо згадаў, пастарайцеся, каб памаліцца за сваіх родных, блізкіх у часе велікодным. Гэта час велікодны, інтэнцыю, гэта значыць, можна заказаць кожны раз до конца, падчас велікодных, гэта да спаслання Духа Святога, каб за родных, не толькі за аднаго, за родных, за блізкіх, успомніць усіх у малітвах, можа, там, дзе каго-то сяброў сваіх, каму жадаем неба, пажадаем. І гэта наша памяць малітоўная. Гэта вельмі добра, дарагія браты і сёстры, вельмі карысна. Спецыяльна да бацькоў, чые дзеці ў гэтым годзе ідуць да першай святой камуніі 10 мая. Будзе святая камунія ў нас у гэтым годзе. 22 красавіка, серада, в наступным тыдні, 18:30, бацькоўскі сход. 1 мая уборка касцёла. Прашу аднесціся сур'ёзна ўсіх бацькоў, жанчын, мужчын, работа ўсім знойдзецца. Прыходзьце са сваім інвентаром пажадана. У нас есть, але можа аж столькі нема. И, правда, трава еще не поросла, косить не треба, поэтому троху до 10 мая не вырасти. Не. Будет так чуть-чуть. 17 мая гадавіна мінулагодняй першай святой камуніі. Сестра Вольга запрашае ўсіх дзетак, якія прымалі першую камунію ў 25-м годзе, і іх бацькоў хросных да ўдзелу ў вашай групе. Уже ёсць інфармацыя, паведаміце сястру, калі ласка, пра вашыя планы. Я ўдзячны вельмі вам за вашы ахвяраванні на патрэбы касцёла. Тыя, хто ахвяруем, дарагія браты і сёстры, стараемся і працаваць тут і пры касцёле, і ўжо так патроху чакаем результата нашага пісьма адносна нашага касцёла, старога касцёла, пачатка нейкага будаўніцтва. Я заўсёды дзякую айцу Фаб'яну, я яму ахвяраваў гэта будаўніцтва, і кажуць, усе справы, папрасіў яго дапамозе і прашу кожны дзень. Знаеце, тут я раблю ўсё магу, што тут на зямлі, ён робіць ўсё, што можа на небе. Каб супольна гэтае месца аднавіць, духовна аднавіць, як кажуць. Я дзякую тоже за пэўныя ахвяраванні, якія зараз мы растаможваем, трошачкі гэтыя ахвяраванні, якія надышлі, іх троху мы закупім, даволі многа матэрыялаў закупім для гэтай справы, на закуп матэрыялаў. Я дзякую за гэтую ласку айцу нашаму Фаб'яну. Ён вельмі стараецца, скажу шчыра, вельмі стараецца, так, знаеце. І поэтому мы троху яму дакучаем, і ён ахвотна нам дапамагае. Чалавек, які верыў з мёртвых паўстання, чалавек, які быў высланы сюды, можам сказаць, я не буду говорить это слово, так, высланы падальше ад цэнтра, як кажуць, ад цывілізацыі, у балоты палескія, стоўбцы гэта былі балоты палескія яшчэ, дасюль даходзілі. Поэтому, але видим, гэтыя балоты, дзякуючы айцу Фаб'яну, расцвілі. Мы там плануем таксама, не буду прасіць і дамаўляюся, але яшчэ пазней скажу, асабліва больш значна. 12 числа, дзень, калі зышоў да неба айцец Фаб'ян, нейкім чынам, каб гэта было зазначана больш тут, не толькі ў парафіі, але таксама ва ўсёй нашай краіне. Дзякую вам за ваши ахвяры, нехай пан Бог благословляе. У ларку ёсць новы часопіс «Аве Марія» і «Наша вера», купляйце, калі ласка. Таксама павінны былі пасля гэтых святаў прыехаць працаваць. Тут у нас, бачыце, ляжыць яшчэ этот граніт, ніяк яго не паложым на ступенькі, ззаді касцёла, збоку, это ўсё прывезена, ўсё куплена. Оно придется за працу заплатіць яшчэ. Павінны прыехаць, зрабіць гэтую даволі праца, даволі складаная, але даволі таксама
ну, уже не такая, как орган, не столько стоит, конечно, это самое. Это у нас такая инвестиция была. Мы троху отсапемся от этой инвестиции, правда, отец Фабиан нам помогает в ту инвестицию, ну, помучимся так трошечки, але ж, ну, треба заінвестировать, так само буде, але сподіваюся, да, допомога хірадавців так само. У парафіальний хор наші органісти запрошують, Валентина запрошує кожну суботу, 18:00 есть репетиция, коли ласка, запрошаем. И нехай Пан Бог усіх нас благословляє, хорошие дни, выходные будут, поэтому старайтесь и наведать костел, старайтесь, будет магчимость наведать могилки, так само помолиться за ваших родных, близких. И так, здесь помолитесь коля крыжа. Будете проходить мимо, так само можно на хвилину остановиться, помолиться коля крыжа. Нехай Бог благословляє. Я дякую так само, знаєте, старому свержню. Вони там уже почти, що я так понаракав троху, а вони кришу вже почти зробили. Старому свержню троху понаракав. Вони криш зробили, молодці. Там уже навіть знають, де поставити його треба. От, треба ще на когось понаракати. Може зробити там криш, де там стовпці, може за озером там зробити. Там фігурка є, але крижа нема. А там он уже зробили криш, як їх називають, де пані Яніна наша, вона ворошила, вот такі пригожі. У маї місяці будемо святити, будемо їм що відправляти, молитися. Крижі такі пригожі стоять, ай-яй-яй, он залужа, так там аж зихотить, он, понимаете, аж светится весь там, это самое, вот. Поэтому все, дякувати Богу, дякую, хорошие, такі добрі парафіяни, молодці. Зараз прийміть Боже благословення. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Фабіяні, наш чудотворця, став печі оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні, наш чудотворця, став печі оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабіяні, наш чудотворця, став печі оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали сярод братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки й хвали алтара слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Амінь. Радуйся, ніба ладарка, будуй кому ти єсть молодці, з мертвих повстав сход на слова, одіймай за нас Бога. Алілуя, алілуя. Тешься и радуйся в небе, за нас